Ратавальнікі цэнтральнага рэгіёна пачалі адпрацоўку надзвычайных сітуацый, звязаных з прыроднымі катаклізмамі. Так масавыя вучэнні прайшлі сёння ў Бярэзінскім раёне. Супрацоўнікі МНС ліквідавалі умоўнае ўзгаранне расліннасці ў поле, вызвалілі пацярпелага ў ДТЗ, а таксама ліквідавалі абрыў ліній электраперадачы з-за падзення дрэў. Здесь отрабатываются, скажем так, традиционные ситуации, с которыми сталкиваются наши подразделения в районах области каждый год. Это отработка пожаров в экосистемах, возможно загорание в лесах, обрывы электропроводов, отключение электричества. И сегодняшнее учение – это повод так комплексно, одномоментно отработать и изучить готовность районных служб к действиям в таких ситуациях. У вучэннях задзейнічалі ўсе аварыйныя службы раёна. Па словах ратавальнікаў, такія вучэнні найперш неабходныя для адпрацоўкі зладжанасці дзеянняў у магчымай экстрэмальнай сітуацыі.